Максим Богданович, перапісчык. На чыстым аркушы пред вузенькім вакном прыгожыя літары выводзіць ён пяром, устаўляючы паміж іх чорнымі радамі чырвоную страку. Усякімі цвятамі, рознакалёрнымі галоўкамі звяроў і птах невіданых, з пляценнем завіткоў ён пакрашае скрозь. Даволі ёсць знароўкі. Свае шматфарбныя застаўкі і канцоўкі, і загалоўкі ўсе. Няма куды спяшыць. Парой ён спыніцца, каб лепей завастрыць пяро гусінае, і гляне. Светла сонца стаўпамі падае праз вузкае ваконца, і круціцца ў іх прыгожы, лёгкі пыл. Як сіняваты дым нявідзімых кадзіл рой хмарачак плыве. Шырокімі кругамі у небе ластаўкі шыбаюць над крыжамі, як жар гарашчымі. А тут каля вакна малінаўка пяе і стукае жаўна. І зноў ён схіліцца, застаўку зноў выводзіць няяркім серабром. Нячутна дзень праходзіць. Ужо хутка будзе ноч. І першая гвязда благаславіць канец прыгожага труда.